Вітаю! Сёння прапаную адправіцца ў падарожжа, але не ў прасторы, а ў часе. Давайце паспробуем прачытаць біяграфію аднаго вельмі цікавага горада – Ліды. І рабіць мы гэта будзем не па сухіх датах з падручнікаў, а, скажем так, па яго жывым целам, па сценах будынкаў, па бруку вуліц, якія, паверце, памятаюць значна больш, чым нам здаецца. Вось гэтыя паэтычныя радкі, мне здаецца, вельмі трапна задаюць тон. Яны нібы намякаюць, што гарадскі пейзаж – гэта такая вялізная кніга ўспомінаў, якую трэба проста навучыцца чытаць. І тут узнікае галоўнае пытанне. А як жа ён гэта робіць? Як горад увогуле захоўвае сваю памяць? Дзе яна схаваная? Адказ, насамрэч, і просты, і складны адначасова. Гісторыя запісаная літаральна ўсім. У камені сцен, у выгінах старых вуліц і нават у пустых месцах, де калісьці стаялі будынкі, а цяпер засталіся толькі іх прывіды. І пачынаецца ўся гэта гісторыя з аднаго вельмі магутнага збудавання. Так, першы раздзел біяграфіі Ліды, яе сапраўднае каменнае сэрца – гэта, безумоўна, замак. Менавіта з яго ўсё і пайшло. Толькі ўявіце, 1323 год. Менавіта тады вялікі князь Гедымін заклаў тут першы камень. І гэта быў не проста падмурак для крэпасці, а па сутнасці для будучага цэлага горада і рэгіёна. О, гісторыя замка – гэта проста нейкі вір падзей, сапраўдны гістарычны баявік. Ён бачыў усё. І аблогі крыжакоў, і тое, як тут, у гэтых сценах, заключылі знакамітае востраўскае пагадненне, якое на хвілінку спыніла крывавую грамадзянскую вайну. Потым яго разбуралі маскоўскія войскі, а ўжо ў 19 стагоддзі, пасля жахлівага пажару, здарылася зусім сумная рэч. Яго пачалі папросту разбіраць на цэглу. Так, для адбудовы горада. Але не трэба думаць, што замак быў выключна ваенным аб'ектам. Зусім не. Это была сапраўдная палітычная арэна свайго часу. У гэтых сценах прымалі папскіх легатаў, тут знаходзілі прытулак выгнаныя татарскія ханы, такія як Тахтамыш чи Хаджы Гірэй. Уровень, як той казаў, быў міжнародны. І вось што цікава. Калі замак пачаў паступова ператварацца ў руіны, ён раптам набыў новае жыццё. Ён стаў такім рамантычным сімвалам, музай для шматлікіх мастакоў. Іх працы захавалі для нас образ замка, замацаваўшы яго ўжо ў культурнай спадчыне. Добра, з замкам зразумела. Але ж горад – гэта значна больш, чым проста замак. Вакол яго магутных сцен пачало расці і віраваць жыццё. І яго галоўнымі артэрыямі, канешне, сталі вуліцы. А пераломным момантам для горада стала атрыманне магдыбургскага права. Гэта не проста нейкі дакумент, гэта быў сапраўдны юрыдычны падмурак для незалежнасці. Менавіта з гэтага моманту Ліда атрымала права на самакіраванне, на ўласны герб, на свой суд. Па сутнасці, стала паўнавартасным еўрапейскім горадам. І вось у горада з'явіліся две галоўныя артэрыі. Вуліца Віленская – гэта быў такі шумны, гандлёвы вулей, дзе заўсёды кіпела жыццё. Крамы, майстерні, гатэлі. А вось Каменская была іначай, больш спакойнай, такой грамадска-жылой, з важнымі будынкамі і дамамі гаражан. Ну, а цэнтрам усяго гэтага, канечне, была рыначная плошча. Гэта было тое месца, дзе можна было адчуць сапраўдны пульс горада. Тут стаяла ратуша, тут праходзілі кірмашы, тут абмяркоўваліся ўсе апошнія навіны. Усё самае важнае адбывалася менавіта тут. Але, як мы ведаем, гісторыя рэдка бывае такой спакойнай і лінейнай. Надышоў час пагаварыць пра сілы, якія змянялі Ліду куды больш драматычна. Пра агонь, войны і пра рэйкі і шпалы. Калі паглядзець на гісторыю Ліды, то ўвесь час бачыш адзін і той жа цыкл – разбурэння і адраджэння, катастрофа і аднаўлення. І гэты цыкл, напэўна, і выхаваў характар горада, зрабіўшы яго такім устойлівым. І вось гэты год 1891 стаў для старога дравянага цэнтра Ліды проста фатальным. Проста падумайце аб гэтай лічбе. 444 дамы. 444.
Агонь знішчыў практычна ўвесь цэнтр, і разам з дамамі згарэла і гістарычная ратуша, сімвал гарадской вольнасці. Страта была каласальная. Але, як гэта не дзіўна, трагедыя дала штуршок да развіцця. Горад літаральна паўстаў з попелу, і ўжо новы, каменны. Былі прынятыя законы, якія патрабавалі будаваць цэглы. Так Ліда стала больш сучаснай, больш бяспечнай. Зноў гэтая неверагодная здольнасць да адраджэння. Аднак сапраўдную рэвалюцыю зрабіла не агонь, а жалеза. У 1886 годзе праз горад прайшла палецкая чыгунка, і гэта змяніла абсалютна ўсё. Пачаўся сапраўдны прамысловы бум. Паглядзіце на лічбы. Колькасць прадпрыемстваў вырасла ў 4 разы ўсяго за пару дзесяцігоддзяў. Эканоміка горада проста ўзляцела. І вось гэтая цытата з успамінаў мясцовай жыхаркі. Яна так цудоўна перадае атмасферу таго часу. Гэта быў светлы, утульны, чароўны горад, поўны маленькіх радасцей і вялікіх надзей. І вось гэтая дата, 22 чэрвня 1941 года, яна проста перакрасіла ўсё. Той светлы і утульны свет знік у першыя ж дні вайны. Гістарычны цэнтр горада, які ствараўся стагоддзямі, быў разбураны. І вось, пасля ўсіх гэтых выпрабаванняў, пажараў, войнаў, адбудоў, што засталося? Як уся гэтая глыбокая, складаная гісторыя адбіваецца ў сённяшнім дні? Ведаеце, ёсць адзін вельмі паказальны прыклад. Гэта назвы вуліц. Возьмем галоўную вуліцу горада. Пры расійскай імперіі – Віленская. У міжваеннай Польшчы ўжо Сувальская. Ну а ў савецкі час, як нескладна здагадацца, Савецкая. Кожная назва – гэта як штамп эпохі, адбітак улады на карце горада. Але гісторыя жыве не толькі ў старых назвах. Сёння яна бачная паўсюль. У велічным адрэстаўраваным замку, у старажытных касцёлах, якія ацалелі, і нават у новых назвах вуліц, такіх як Грунвальдская ці бульвар Гедэміна. Гэта ўсё жывыя напаміны пра багатае і вельмі няпрастое мінулае. Гісторыя Ліды – гэта па сутнасці прыклад таго, як шмат нам могуць распавесці звычайныя на першы погляд сцены і вуліцы. І гэта, канешне, прымушае задумацца, а якія гісторыі схаваныя на вуліцах любога іншага горада. Яны ж там ёсць, проста чакаюць, пакуль іх хтосьці прачытае.